Владимир Семашко назначены послом Беларуси у России. Адпаведное кадровое рашение принял кіраўнік державы Александр Лукашенко. Владимир Семашко по сумешчальництве будет полномочным представником Беларуси при экономичном совете СНД и при АДКБ, а так само специальным представником Беларуси по питаниях интеграционного супрацовництва у рамках союзной державы ЕАС, СНД, АДКБ. Нагадаем, с 2014 года по жнівень 2018 Владимир Семашко працаваў на пасадзе намесніка прэм'ер-міністра Беларусі, а да гэтага на працягу некалькіх гадоў займаў пасаду першага віцэ-прэм'ера. Ва ўрадзе ён курыраваў сферы прамысловасці і паліўна-энергетычнага комплексу. Президент Беларуси так само дал сгоду на назначение шерагу новых кіраўнікоў мясцовой вертикали улады. Так, первым наместником старшини Гомельского аблвыканкама стал Геннадий Соловей, які до гэтага был старшиней Нясвіжскага райвыканкама. Александр Лукашенко так само дал сгоду на назначение кіраўнікоў районов. Чачерский райвыканкам узначаліць Юрий Деркачоў. Андрей Барановский зойме посаду старшини Октябрьского райвыканкама. Ранее яны працавали у мясцовой вертикали на разных посадах.